Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы распачынаем наш сённяшні эфірны дзень сумеснага праекта Еўрарадыё і Е-прамова. Паговорым пра тое, што адбывалася, відаць, найперш на мінулым тыдні ў інфармацыйнай прасторы Беларусі, таму што з намі на сувязі зараз медыа-эксперт Паўлюк Быкоўскі. Добрый дзень, Паўлюк. Вітаю вас. Ну, калі казаць пра медыапрастору і тое, што адбывалася ў медыйнай сферы, адбывалася таксама не шмат чаго, але самай гучнай справай стала блакаванне сайта камсамольскай праўды ў Беларусі і з затрымання журналіста камсамолкі, які зараз знаходіцца на акрэсці, на Геннадзя Мажэйкі. Паўлюкі, можа быць, з самага пачатку, мы ўжо тут праходзілі ўсё гэта, назіралі, як ідзе зачыстка на інфармацыйным полі Беларусі, пад якую трапілі большасць як і беларускіх, так і замежных СМІ, якія працавалі ў Беларусі, у тым ліку вось Еўрапейскае радыё для Беларусі, але наколькі чаканым ці нечаканым стаў такі наезд на камсамолку? Насамрэч, тут можна і чакаць, і не чакаць адначасова. З аднаго боку, бачна, што махавік рэпрэсій не закончыўся, таму відавочна, што яны будуць працягвацца. Але вот канкрэтна хто трапіць зараз пад зачыстку, гэта не заўсёды можна было прадказаць. Але можна бачыць, што «Камсамольская правда» адно з самых уплывовых выданняў у Беларусі было. «Камсамольская правда» праявіла сябе як незалежнае выданне ў 2020 годзе, надрукаваўшы матэрыялы, у тым ліку пра катаванні ў ізалятарах у дачыненні да затрыманых удзельнікаў пратэсту, і нават змена двух рэдактароў не дала магчымасці палепшыць адносіны з беларускімі ўладамі. «Камсамольская правда» не можа друкавацца ў Беларусі і з вельмі вялікай цяжкасцю распаўсюджваецца не праз дзяржаўную манополізаваную сістэму распаўсюду, а праз нейкія альтэрнатыўныя сістэмы. Можа быць, крыху вызначыцца з, я не ведаю, як тут правильно сказаць, тэрміналогіяй ці, калі гаворка ідзе пра «Камсамольскую правду». Некаторыя кажуць, што гэта там, я не ведаю, там беларуская рэдакцыя, это що ж таки, амаль беларускае нейкае там выданне ці прарасійскае выданне, але ўсё ж таки, калі вось ўсё ж таки дадаць відавочнага зразумення, «Камсамольская правда» ў Беларусі, гэта чыё, якое гэта выданне? «Камсамольская правда» в Беларусі выдаецца закрытым акцыянерным таварыствам «БелКП Пресс», у якога не апублікавана афіцыйна у адкрытым доступе, хто ёсць гаспадарамі, але беларускае заканадаўства абмяжоўвае працэнт удзелу замежных выдаўцоў у беларускіх медыях, за выключэннем тых, якія былі зарэгістраваны на момант прыняцця гэтага закона, калі не памыляюся, у 2015 годзе. «Камсамольская правда» якраз, напэўна, мае больш за тое абмежаванне, якое прапісана ў законе, то бок больш за 30% магчыма расійскага гаспадара. Я не ведаю дакладна, я не праводзіў нейкага даследавання, колькі там па-сапраўднаму ёсць, але прысутнасць у беларускай камсамолцы расійскага выдаўца, расійскага бізнесу ёсць. Іншае пытанне, што сама па сабе камсамолка ўбудавана ў холдинг «Камсамольскай правды», які існуе ў Расіі, і не ёсць абсалютна самастойным выданнем. З другого боку, камсамолка дзесяцігоддзямі праводзіла хоць узважаную, але самастойную, незалежную такую рэдакцыйную палітыку. Беларуская камсамолка моцна адрозніваецца ад аналагаў у Расіі ці в Украіне. Яны все ж таки больш арыентаваныя на беларускую аўдыторыю.
Я чаму про гэта спытаўся, бо акурат такі прачытаў допіс Ігора Тышкевіча, які вельмі абураўся тым, што камсамольскую праўду ў Беларусі называюць там альбо там, я не ведаю, там вот наша там беларускае выданне, альбо кажуць там про яго прарасійскасць. Я просто працытую, што піша Тышкевіч: «Камсамольская праўда не прарасійская. Гэта камсамольская праўда, гэта расійскі холдынг без усялякіх прыставак про. Належыць на 60% Сергею Руднову, яшчэ каля 20% акцый у гендырэктара камсамольскай праўды Сунгоркіна». Ўсё ж таки... Это Игорь кажа не про ЗАО БелКП Пресс, а про российскую комсомолку. Да, я разумею. Про белорусскую комсомолку, то там не такие соотносины, я не могу их назвать, але яны зусім не такие, там есть белорусские громадяне, иначе бы это немагчыма было бы. Яны не могли бы выдаваць камсамольскую правду в Беларуси. Безумоўна, я просто до того, что наколькі рэдакцыйная палітыка камсамольскай праўды ў Беларусі была сапраўды незалежная, ці ўсё ж таки яна працягвала тренд, які задавалі з Москвы? Можно параўнаць с аргументами и фактами в Беларуси, калі паглядзець, там ці с известиями. Известия калісьці мелі беларускую рэдакцыю, якая выдавала в сторонку, потым мусіла спыніць гэту дзейнасць. Аргументы і факты выдаюцца цалкам для беларускай аўдыторыі, але разам з тым там няма ніякага крытычнага контента ў дачыненні да Александра Лукашэнкі і кіроўнага рэжыму. У камсамольскай праўдзе такі контент быў. Калі там пісалі пра беларускіх пісьменнікаў, пра беларускія тэатры, пра беларускіх мастакоў, про белорусские протесты и про порушение прав человека в Беларуси, то я не могу сказать, что я кожным разом цалкам бы подзяляў рэдакцыйную палітыку камсамольскай праўды, але кожнае выданне мае права на свою рэдакцыйную палітыку, і тут нельга сказаць, што яна была нейкай не самастойнай. Я упэўнены, што редакция мела пасля некаторых публікацый спрэчкі наконт мэтазгоднасці іх со сваімі сузаснавальнікамі ў Москве, і я дакладна ведаю, што былі прэтэнзіі да яе з боку беларускіх уладаў. То бок гэта нармальная сітуацыя, калі медыа ёсць медыа-бізнесам, і нармальная сітуацыя, калі яна мае самастойную рэдакцыйную палітыку. Я да чаго так кручуся вакол гэтага пытання, я подвожу да таго, што возьмем артыкул Мажэйкі, які выйшаў пасля вось гэтай трагедыі ў Мінску. Найперш, тваё меркаванне як медыа-эксперта. Што ты скажаш пра гэты сам артыкул, матэрыял? Калі б не было заблакаваных іншых незалежных ресурсаў, калі б камсамольская праўда мела кагосьці больш радыкальнага для параўнання, то хутчэй за ўсё на гэты артыкул асаблівай увагі і не звярнулі. А так супала некалькі фактараў. Больш радыкальных ужо не было, яны ўжо заблакаваныя, абмежаваныя для доступу для беларускай аўдыторыі. Іх сайты, а некаторыя нават прызнаныя экстрэмісцкімі. І яшчэ даўно ўзнікала жаданне ў беларускіх уладаў упікнуць камсамольскую праўду, каб яшчэ больш атрымаць магчымасць ужываць да яе рэпрэсіі. І вось пакарысталіся супадзеннем гэтых фактараў. Сама па сабе публікацыя была звычайная у людзей, якія ведалі забітага жыхара кватэры, запытваліся, што пра яго можна сказаць, і яго сябры, знаёмыя казалі тое, што яны ведаюць яго з лепшага боку. Малаверагодна, што пры такіх пытаннях, пры такіх абставінах был бы расказ, што это все, это вельмі кепскі чалавек, вельмі добра, што яго забілі.
Сапраўды, я не медыаэксперт, просто з пункту гледжання так журналісцкай практыкі выкажуся, што гэты матэрыял абсалютна прахадны, але зроблены па нармальных журналісцкіх стандартах. Вот ёсць паведамленне афіцыйнае, вот ёсць меркаванне, ну как бы можа быць не з іншага боку, але і іншае меркаванне адваротнае. Ну нармальны, звычайны шараговы такі матэрыял. Таким чынам Сунгоркін, там хутчэй за ўсё спрацавалі на загаловак, бо загаловак быў, які з добрага боку атэставаў забітага, і у выніку забіты не мог успрымацца як злачынца. То бок супала так, што публікацыя укладалася ў канву, што вось гэтыя вось выданні гераізуюць злачынцу, як это падавала беларуская прапаганда. А раз гэта так склалася, то яны і пачалі адпрацоўваць такую схему. Але гэта менавіта схема, гэта не ёсць то, што было па сутнасці. То, што было па сутнасці, мякка кажучы, нельга нікога ў правовай дзяржаве называць злачынцам, пакуль не адбылося суда, і нельга увогуле выносіць нейкія прысуды по матэрыялу, пакуль яго увогуле фактычна ніхто і не прачытаў насамрэч. Яго трэба было бы ацаніць і ацаніць у такім нармальным парадку, калі ёсць магчымасць спрачацца, калі ёсць магчымасць выказвацца экспертам з розных бакоў. Гэта не абавязкова мусіць быць суд, але ёсць этычныя камісіі пры беларускай асацыяцыі журналістаў недавно ліквідаванай і пры саюзе журналістаў. Безумоўна, да, па Украіне, дзе працуюць законы, так і мусіць быць, што назваць злачынцам нейкага чалавека можна толькі пасля адпаведнага рашэння суду. Але вот казаць, што ён там не злачынец ці нейкія там аргументы там просто казаць, вот якія характарызуюць чалавека, ну так вот мусяць толькі адзін бок, а другія могуць уже до суда сцвярджаць там злачынец, выливать нейкія матэрыялы, но потому что вы не понимаете, это другое. То есть атрымліваецца такая ситуация, что сапраўды гэтым матэрыялам просто скарысталіся як нагодай, каб канчаткова зачысціць вот камсамольскую праўду з Беларусі. Так, але я не упэўнены, што гэта абавязкова дасягне мэты. Канешне, можа пацярпець канкрэтны чалавек, які трапіў за краты, можа пацярпець рэдакцыйны бізнес, ён уже реально церпіць з 2020 года, бо ёсць праблема з распаўсюдам, адпаведна, ёсць праблемы з рэкламай, з зарабленнем грошаў. Але разам з тым, ну, раз ужо тут сутыкнуліся са спадаром Сунгоркінам, які ёсць асобай увахожай у Крэмль, то для беларускага рэжыму, які у значнай ступені звязаны з падтрымкай Кремля, не так проста выходзіць з гэтай сітуацыі. Дарэчы, пра тое, як далей будзе развівацца сітуацыя, нашы гледачы таксама там спасылаючыся на наших і ваших калег, журналістаў, медыаэкспертаў, даюць два варыянты. Напрыклад, адзін з гледачоў нагадвае, што Чалы ў сваім апошнім стрыме выказаў меркаванне, што Мажэйка будуць шыць справу ў духе Барысевіч 2. Іншы спасылаецца наш глядач на выказванне Няўзорава, які сказаў, што з Мажэйкам усё будзе добра і ён яшчэ складзе канкурэнцыю пры Дыбайле. Я разумею, што ў дадзенай сітуацыі нейкія прагнозы ставіць, калі дзейнічаюць абсалютна не тое, што не па законах, але і ўвогуле як нешта ў галаву стрэліць. Але твоё меркаванне, як будзе развівацца сітуацыя? Я думаю, што зараз сітуацыя утрымлівае значную частку таких кулуарных размоваў паміж пэўнымі сіламі ў Расіі, якія Сунгоркін можа падключыць да гэтай справы і відавочна падключыў. Я думаю, што было страшная ненавісць да камсамольскай праўды з боку беларускага прапагандысцкага апарата, бо амаль усе дзесяцігоддзі кіравання Лукашэнкі
той параўноўваў дзейнасць дзяржаўных медыа з камсамольскай праўды і казаў, што ну, паглядзіце, у іх вот такі наклад, а у вас такі наклад. Паглядзіце, які адсотак іх чытачоў і паглядзіце, колькі адсоткаў давярае іх публікацыям. Гэта было тое, што замінала пачываць на лаврах ці сцвярджаць, што все вельмі добра. І таму дзяржаўныя прапагандысты, канешне, карыстаюцца магчымасцю, але зрабіць дакладны прагноз у такой сітуацыі, мне здаецца, гэта абсалютна немагчыма, можна угадаць, але гэта не ёсць разлікам, прылічыць падобнага кшталту рэчы немагчыма. Я магу выказаць толькі спадзяванне, што Геннадзь Мажэйка выйдзе хутка на свабоду. Я магу выказаць спадзяванне, што ўсё ж такі ад рэдакцыі «Камсомольская правда» в Беларусі адчэпяцца з такімі всякімі пагрозамі і рэпрэсіямі, і газета зможа працаваць так, як трэба для беларускай аўдыторыі. Як ты ўжо сказаў, Сунгоркін можа быць там, ну не можа быць, а сапраўды там нейкія спрабуе падключыць свае магчымасці для того, каб сітуацыю і з журналістам камсамолкі Геннадзем Мажэйкам выправіць, наколькі я ведаю, яго будзе ажно цэлых 2 адваката. Праўда, ці ў беларускай сістэме колькасць адвакатаў грае нейкую ролю, тут я вельмі сумняюся, але тым не менш. Магчыма, там нейкія там іншыя рычагі ўплыву спрабуе падключыць, асабліва з улікам таго, ось як ты сказаў, што ён увахожы ў Крэмль чалавек. Адначасова кіраўнічка РТ Сіманян там таксама нейкія такія абуральныя, но досыць кволыя допісы з гэтай нагоды піша. Усё ж такі, ці варта было чакаць больш вострай рэакцыі журналісцкай супольнасці Расіі з гэтай нагоды, і ці варта ўвогуле чакаць, што будзе нейкая вострая рэакцыя там на ўзроўні палітычнага эстэблішмента расійска, можа быць з Крамля што-нибудь больш вострае прагучыць за тое, што выціснуў з сябе Пескоў? Ну, глядзіце, калі Саюз журналістаў Расіі выказаўся, то ўсё ж такі гэта ёсць карпаратыўная пазіцыя. Што тычыцца Пескова, то ён адказваў на пытанне журналіста. Ці будзе нагода задаць яму яшчэ раз пытанне? Ну, напэўна, будзе. Напэўна, ён будзе неяк рэагаваць. Але все вырашаецца не толькі вот такімі публічнымі выказваннямі. Ну, ёсць рэальна, выпрацоўваецца нейкая пазіцыя, і, як кажуць, шматпад'ездная кремлёўская палітыка, ну, нешта вырашыць, і тады будзе зразумела, ці будуць яны адбіваць Мажэйку, патрабаваць яго свабоды, ну, ці проста пагодзяцца з тым, што зрабілі беларускія ўлады. Я думаю, што можа быць нейкае кампраміснае развіццё сітуацыі, но насамрэч, калі ідуць падкавёрныя гульні, вельмі складана штосьці разлічыць, бо і та сістэма закрытая, і наша сістэма закрытая, і мы апошнім часам назіралі, як Александр Лукашенко, так мовіць, задзіраў захад, і потым казаў, а хто на мяне з Кремлем? Ну, вот у такой сітуацыі Кремль ніводнага разу не асадзіў Александра Лукашенко. У сітуацыі, калі ўжо наехалі на беларускага грамадзяніна, які працуе на выданні, якое асацыіруецца з Расіяй, то ну, я не ўпэўнены, што Кремль зойме вельмі такую прынцыповую пазіцыю. Але ёсць спадзеў, што ўсё ж такі журналіст трапіць на свабоду як мага хутчэй, і ад рэдакцыі адчэпіцца. Ну, сапраўды, от асабіста для мяне крыху дзіўная сітуацыя складаецца ў тым сэнсе, ну што, ну вот здавалася б, зараз Лукашенко ў такой сітуацыі, калі ён цалкам залежыць ад Крамля, як фінансава, так і палітычна. Камсамолка ўсё ж такі, як ні круці, вот, ну, назовём мягка, асацыюецца з Расіяй. І фактычна вось на расійскае выданне ці там на расійскія інтарэсы медыа неяк так зараз наскокваць, ну гэта фактычна як там кусаць руку, якая цябе корміць. Вот для мяне гэта дзіўна, ці тут нічога дзіўнага няма? Тут няма, на мой погляд, нічога дзіўнага. У нас пазволялі акрэдытацыі і прадстаўнікоў расійскіх інфармацыйных агенцтв, і нават гэта пытанне падымалось падчас сустрэчы кіраўнікоў дзяржаў, і
яно не знайшло поўнага вырашэння. Я бы не перабольшваў залежнасць Александра Лукашэнкі ад Расіі, бо насамрэч мы бачым больш рытарычную падтрымку, чым падтрымку фінансавую. Беларусь атрымлівае рэфінансаванне запазычанасцяў, але жывыя грошы не атрымлівае. У нас есть даволі шмат канфліктных сітуацый, якія тычацца гаспадарчай дзейнасці, і некаторыя суб'екты гаспадарання Расіі скардзяцца на тое, што, напрыклад, падвышаюцца плата за транзіт нафтапрадуктаў, што вядзе да банкрутства іх транспартнай сістэмы. Ёсць спрэчкі, і дагэтуль Беларусь не атрымала кампенсацыю за брудную нафту, і все гэта разам вядзе да таго, што Александр Лукашенко хутчэй абапіраецца на такую уяўную падтрымку Расіі. Яе дастаткова для таго, каб паказваць, што ў мяне ёсць падтрымка ўнутры Беларусі, і яе дастаткова для таго, каб дражніць Захад, але гэта недастаткова для таго, каб утрымліваць сваіх сілавікоў. На ўтрыманне сілавікоў ўсё ж такі і на ўтрыманне ўвогуле дзяржаўнай сістэмы у ўсёй этой бюджэтнай сферы патрабуюцца ресурсы, якія прыходзіцца знаходзіць у Беларусі. Паўлюк, працягваючы тэму, ўсё ж такі гэтыя такія наезды і разборкі выключна з камсамольскай праўдай, якая не падабаецца як беларускім прапагандыстам, так можа дзесьці асабіста Лукашэнку, ці гэта працяг зачысткі інфармацыйнага поля ад усіх, назовем так, чуждых элементаў, і ў такім выпадку ці чакаць працягу, што іншыя, а хто тут уже застаўся, скажем, там тыя ж самыя расійскія СМІ таксама будуць трапяць пад ціск, да прыкладу, той же самы Спутнік. Я думаю, што гэта працяг зачысткі. У нас ёсць спецыяльная дзяржаўная праграма, якая тычыцца кіравання медыасферай, і гэтая праграма прадугледжвае дзяржаўны суверэнітэт над інфармацыйнай прасторай. І у гэты суверэнітэт разумеецца не з пункту гледжання развіцця розных альтэрнатыўных крыніц інфармацыі, а кіравання працэсамі, і адпаведна все мусіць быць пад адным кантролем з адной рукі. І вось гэтая рука зараз наводзіць парядак, як яна разумее. Іншае пытанне, што гэта адбываецца не вельмі паслядоўна, і часам это бывае нейкія кампрамісныя рэчы, а часам на некаторыя рэчы будзе ім складана замахнуцца на тыя ж самыя ресурсы, якія асацыіруюцца з Расіяй. Але разам з тым, калі раптам вецер пераменіцца, на расійскім выданням таксама дастанецца. Не выключаны іншыя варыянты, але калі ўжо там узгадалі той же самы Спутнік, гэта ж все ж таки сіманянаўскія там вот гэтыя праекты РТ, вот наколькі гэта небяспечна чапаць. Насамрэч, калі пазбаўлялі акрэдытацыі, то пазбаўлялі акрэдытацыі і расійскіх журналістаў, беларускіх грамадзян таксама. І не всім іх вярнулі. Што тычыцца Спутніка, то там трэба разбірацца юрыдычна, што ёсць Спутнік беларускае выданне, што ёсць Спутнік расійскае выданне. Для беларускіх журналістаў не трэба акрэдытацыя. Але калі раптам у нас будзе, як это было до 9 жніўня 2020 года, інфармацыйная спрэчка з Расіі, то могуць прыйсці і да Спутніка. Я не кажу, што так яно будзе. Я не гатовы сказаць, што так всерьез это працуе, але ёсць такая пагроза. Вось было сказано, што нейкая свая ёсць, у іх праграма, у адпаведнасці з якой яны тут спрабуюць навесці парадак, як яны гэтае разумеюць у інфармацыйнай сферы. Вось добра, зачысцілі тыя беларускія СМІ, якія існавалі да гэтага. Вось яны дзесьці вымушаныя былі сысці, заблакавалі сайты, людзі не маюць магчымасці да іх даходзіць і чытаць. Атрымалася, куды чытачы, гледачы
якія зараз ось не маюць магчымасці, да прыкладу, чытаць тое, што яны чыталі раней, той же самы там Тутбай, там глядзець стрымы Еўрарадыё, там Свабоду, там яшчэ што-нибудь. Куды яны пайшлі? На дзяржаўныя рэсурсы? Вось што яны выйгралі такімі дзеяннямі? Я маю на ўвазе беларускі рэжым. Насамрэч, гэта была ад самага пачатку хібная стратэгія, бо возьмите аналогію. Ёсць людзі, якія любяць мяса, і ёсць вегетарыянцы. Допустим, забаранили доступ до вегетарианской ежи, это не значит, что люди одразу переключатся и есть мясо, ці наадварот. Это значит, что все ж таки частка людей, конечно, может быть переключится, але для основной массы это будет просто страта крыніцы. Калі браць ситуацию без интернета. Ну, ситуация, калі ёсць интернет, то люди довольно хутка навучаются абыходзіць абмежаванні. Конечно, это не робяць абсолютно ўсе, але разам з тым у кожным сучасным браузере у камп'ютары стаіць магчымасць нават сіламі гэтага браузера карыстацца ананімайзерамі. Ёсць асобныя ананімайзеры, і у 2020 годзе людзі навучыліся імі карыстацца. Атрымліваецца, што пераважная большасць не страціла магчымасць глядзець, чытаць, слухаць свае улюбёныя СМІ з дапамогай. Адбылася больш важная штука. Незалежныя медыа, за нейкім выключэннем, гэта быў медыабізнес, які жыў за кошт падпіскі, рэкламы, распаўсюду экземпляраў. Вось па медыабізнесу гэта абмежаванні якраз і ударылі. А вось што тычыцца доступа да інфармацыі, то з пэўнымі абмежаваннямі, але яна захавалася. І у сітуацыі, калі гэтыя медыа сталі, так мовіць, па-за законам у Беларусі, ім проста больш складана працаваць. Ёсць пагроза да журналістаў, ёсць пагроза да людзей, якія даюць інтэрв'ю гэтым журналістам, і гэтак далей, гэтак далей. Але само па сабе гэта не значыць, што удалося заткнуць доступ да альтэрнатыўнай інфармацыі. Ён ёсць, і, напэўна, вы ведаеце сваю статыстыку, колькі людзей глядзіць вашыя стрымы. Ну, сапраўды, калі браць за мінулы месяц, ўжо атрымліваецца па-за мінулым, ўсё ж такі кастрычнік, за жнівень месяц, то YouTube-канал наш Еўрарадыё, Еўрарадыё Лайф, сярод беларускіх YouTube-каналаў па колькасці праглядаў быў на 4-м месцы, што, як па мне, досыць, досыць, хаця, конечно, заўсёды хацелася болей. Тым не менш, Паўлюк, я прыгадываю нашыя ранейшыя сустрэчы яшчэ там у мінскай студыі Еўрарадыё, і мы тады разважалі на тэму таго, што калі пачнуцца рэпрэсіі, блакіроўкі, выгнанні беларускіх СМІ, там закрыццё і гэтак далей, то пераважная большасць чытачоў пойдуць, да прыкладу, на расійскія розныя СМІ. І я глядзеў статыстыку. У нейкіх там дзіўных сайтах, нейкіх рэгіянальных, нейкіх там паўднёва, там нават называць не буду, не памятаю, аднекуль там бяруцца мільёны праглядаў з Беларусі. Так ўсё ж такі сышлі ці не сышлі? Ці вот как бы што мелі, то мелі, вот хто цікавіўся тымі, той там і застаўся, а хто вот мясцовымі, той з мясцовымі застаўся. Як сітуацыя ўсё ж такі выглядае? Я думаю, что вот наўпрост сказаць так або не, тут немагчыма. Ёсць людзі, якіх змянілася мадэль медыаспажывання. Напрыклад, яны карысталіся Яндекс.Дзен ці нечым падобным, і зараз ім прапаноўваюць, можа быць, нейкія іншыя выданні. І тады яны переключыліся на вот то, што вы называеце невядомымі рэгіянальнымі расійскімі рэсурсамі. Але значная частка людзей прывыкла карыстацца ў браузерным радку, уводзіць адрес выдання, якое ім падабаецца, у іх ёсць закладкі, у іх ёсць апавяшчэнні, якія ім прыходзяць, што з'явіўся новы матэрыял, на які трэба звярнуць увагу. Той же самы YouTube, ён пакуль не заблакаваны ў Беларусі, і не падобна, што на гэты крок будуць гатовыя пайсці. То бок, ўсё залежыць ад той платформы, на якой людзі прывыклі спажываць. Ну, на YouTube, я думаю, абмежаванняў фактычна не з'явілася. З'явіліся абмежаванні з сайтамі, але пераезды з сайту на сайт людзі, ў прынцыпе, адсочваюць. Тут больш важна, хутчэй,
казаць, што было б варта правесці сацыялагічнае даследаванне, куды дзелася аўдыторыя Тутбай, даведацца, бо прадстаўнікі проекта «Зеркало ИО» кажуць, што в прынцыпе у іх зараз добрыя паказчыкі і фактычна яны дасягнулі да сярэдняга ўзроўня Тутбая. Ну, гэта цікава, але варта все такія рэчы правяраць. Ну, в прынцыпе, хутчэй за ўсё, все гэтыя абмежаванні без тотальнай блокіроўкі інтэрнэта все ж таки не спрацоўваюць. Паўлік, і ўсё ж таки, вот мне цікава ваше меркаванне, наколькі чакаць, ну, скажем так, крыўды расійскага боку, ну, хаця б, скажем, калег журналістаў на вось усю гэтую сітуацыю, якая, я працытую ўжо дакладна Пескова зараз, які сказаў, што Кремль четко обозначил свою позицию по блокировке КП в Беларуси, ожидает отмены ограничений, но пока нет ощущения, что в Минске слышат нашу позицию. Кось, коли позицию так и не почуете, чакать, до прикладу, ну, была ж ситуация, коли у тым же самым летом 2020 года даволі так, ну, скажем так, рэзка, ці там, скажем, пратэстна, ці там, боже мой, ну, нормальную журналістыку рабілі расійскія тыя ж самыя федэральныя каналы, і зараз у адместку, ці там, каб неяк насаліць Лукашэнку, пачнуць на свае ток-шоу клікаць не толькі, скажем, Гайдукевича, Шпаковскага і Пятроўскага, а і якіх-небудзь больш спікераў з іншай пазіцыяй, ну, я не ведаю, Быкоўскага, Балкунца, там, Суздальцева і іншых такіх вось экспертаў. Гэта магчыма у сітуацыі звязанай не, уласна кажучы, з БелКП Пресс, а хутчэй звязаныя з адносінамі Москвы і Мінска. У нас на носе знаходзіцца важная электаральная кампанія, яшчэ не прызначаны канстытуцыйны рэферэндум. Канешне, і Москва і Мінск кажуць, што не было ніякага абяцання Александра Лукашэнкі зладзіць транзіт улады праз гэты канстытуцыйны рэферэндум, але вот, праўдападобна, што адчуванне, што такое абяцанне было, ёсць, і калі раптам Москва адчуе, што абяцанне па-сапраўднаму не выконваецца і тэрміны зноў адкладваюцца, то, магчыма, вецер пераменіцца. Магчыма, гэтага не будзе, бо у Москвы ёсць і іншыя інструменты ўплыву. Але калі будзе трэба, то сітуацыя з камсамольскай праўдай можа быць нагодай для нейкіх маланкавых гневных выпадаў супраць афіцыйнага Мінску. Але у нас уже такое было, і Александр Лукашенко умее прапаноўваць перагарнуць старонку. Ну і на заканчэнне, ацэньваючы сітуацыю, вы сказалі, да прыкладу, што, ну, на блакіроўку Ютуба таго ж беларускі рэжым наўрад ці вырашыцца. Але ўсё ж такі, калі браць і сачыць за развіццём вось усёй гэтай зачысткі інфармацыйнага поля, ці варта чакаць, што следам за блакіроўкай сайтаў пойдуць спробы, ну, і следам за пасадкамі YouTube-блогераў пойдуць там якія-небудзь спробы увогуле закрыць доступ да соцсетак, я не ведаю, заблакаваць... Я разумею пытанне. Зміцер, ну, глядзіце, у траўні 2020 года пасадзілі шмат каго з вядомых палітычных YouTube-блогераў. Это не значит, что в YouTube не з'явілася новых блогеров и что каналы засталіся пустымі. Гэта значит, что был час, калі была пэўная неразберыха, і людзі, ну, на некаторы час былі пазбаўленыя вось таких полымянных прамоваў у YouTube. Але гэта толькі перадышка для прапагандысцкай машыны. Может быть, яны думали, что гэта будзе, конечно, тотальная зачыстка, але гэтага не было. І я не думаю, что тэхнічна гэта магчыма зараз. Тым больш, што шмат хто открываюць свае новыя праекты ўжо па-за межамі доступа губотыка. Дарэчы, я прыгадываю таксама нашы ранейшыя размовы, і вы казалі
прадбачучы вось усю гэтую сітуацыю, што на месца пасажаных палітычных тых же самых YouTube-блогераў ці на месца закрытых нармальных СМі прыйдуць больш радыкальныя маладыя YouTube-блогеры, якія на вопыце сваіх папярэднікаў скажуць: ах, вот так, ну так вот наце, получыце вот так вот. На месца зачыненых прафесійных СМі прыйдуць радыкальна настроеныя тэлеграм-каналы. Так і адбылося? Так і адбылося. Ну вот паглядзіце, уже ёсць і тэлеграм-каналы, і YouTube-каналы, якія, ну это нельга назваць тэлебачаннем, нават інтэрнэт-тэлебачаннем, але гэта перыядычныя выданні. Яны не звязаныя, шмат якія з іх не звязаныя журналісцкай этыкай і займаюцца чыстай вады прапагандай, але іх стала многа, і яны выказваюцца так, як пратэсна настроеным людзям было бы прыемна пачуць. І пэўная радыкалізацыя все ж таки адбылася. Ну так, наўзамен прафесійным СМі, ну не наўзамен, а паралельна, скажем так, але дзесьці і наўзамен таким узважаным YouTube-блогерам прыходзіць такая бойка прапагандыстаў з абодвух бакоў. Так. Што не трэба зазначыць, што прапагандысты з апазіцыйнага кола атрымліваюць большы трафік, чым тыя, што лаяльныя кіроўнаму рэжыму, бо яны больш не змушаныя, прапануюць больш простыя рашэнні, і яны трапляюць у тую боль грамадства, якая ёсць. Яны маюць перавагу перад традыцыйнымі медыямі, якія ўзважваюць сваё слова і все ж таки правяраюць сваю інфармацыю і не вешаюць ярлыкі, а людзі хочуць больш простую карціну света. А з другого боку, ну, людям не падабаецца салодкая вадзічка, якую прапануюць дзяржаўная прапагандысцкая машына, калі расказвае про то, што адбываецца ў краіне. Людзі бачаць, якія ёсць праблемы, і хацелі бы пра гэта чуць. І таму такого кшталту новыя медыа спрацоўваюць. Дзякуй вялікі. Ну вось такая сітуацыя на інфармацыйным полі Беларусі. Што будзе далей? Ну, будзем назіраць, таму што прадказаць дзеянні беларускага рэжыма немагчыма на сёння. Паўлюк Быкоўскі, Зміцер Лукашук у сумесным праекце Еўрарадыё і Е-прамова. Слухайце і глядзіце нас.